У рамках правядзення тыдня дзіцячай кнігі мы, паважаныя нашы чытачы-слухачы, прапануем вам паглядзець і паслухаць казку на беларускай мове «Ліса і вожык». Слухайце уважліва і цікаўцеся. Я веселая лисичка, самая смелая, самая пригожая, самая богатая. Нікога роўнага мне няма. Прывітанне, ліска. А ты хто такі, каб я віталася з тобою? Я просто вожик, только ветливый, у адрозненне от тебе. Кому твоя ветлівасць патрэбна? Галоўнае ведаць сабе цану і мець грошы. Гэта, вядома, не кепска ведаць сабе цану, але ветлівасць, кажуць, горы можа зрушыць. Фу, не вучы мяне жыць, і я не скажу, куды табе трэба ісці. Цікава, куды ж мне, на твою думку, трэба ісці? Ідзі ты, вожык, лесам да чорта. Эх, Ліска, шкада мне цябе, жыццё яшчэ цябе навучыць. Сябе пашкадуй, колючий мячик. Я веселая, смелая лисичка. Само собой я дорожу. И куды я так спешаю, я никому не скажу. Ой, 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 лапка болит, мабуть, зламала. Як же мне до хатки теперь добраться? Вожик, почекай, я, здається, ногу зламала. Ты ж мне казала ісці лесам. Вось я і тупаю сабе паціхеньку. Дык дапамажы мне, я табе грошы дам. За грошы ветліваць не купіш. Далася табе тая ветлівасць, колькі ты за яе хочаш. Эх, Ліска, нічога ты так і не зразумела. Ну, бывай здорова. Ой, почекай, а мне што рабіць? А ты ведаеш сабе цану? Вось і купі дапамогу. Дык ты ж грошы не бярэш. У какую я яе тут купіць змагу? Можа, хто будзе праходзіць міма? Калі? Адкуль я ведаю, калі? Я ж не экстрасэнс. Можа, сёння, можа, заўтра, а можа, і праз тыдзень. Як праз тыдзень? Я ж помру ад голаду і холаду. Дапамажы мне, ну, калі ласка. А ты, оказывается, ветливые словы ведаешь. Ну, добра, дапамагу. Але я адзін не спраўлюся. Наадварот, яшчэ і калючкамі сваімі цябе параню. Пачакай крыху, пайду шукаць дапамогу. Дзякуй, шчыры дзякуй, толькі недоўга, калі ласка. Добра, пастараюся. Бач ты яе, і шчырай можа быць. Ой, як баліць лапка, невыносна. За што мне гэта ўсё? За што? Мабыць, мяне пакараў звярыны цар. Век яму маліцца буду і характар памяняю. Толькі б выбрацца з гэтай сітуацыі. Леў цар, прабач мне, дапамажы. Вось людзей прывёў табе на дапамогу. Ліса, як жа гэта здарылася? Моцна лапка баліць. Ой, моцна, скакала, спатыкнулася і бац, не ступіць. Дай я гляну, припухла лапка, мабуть, перелом. А можа, просто вывих? Не думаю,
У любым випадку треба до доктора неяк добиратися. Давай возьмем ее под лапки, и она обопрется, и так на одной лапе и допрыгає. Вядомо, допрыгай, тільки не покидайте мене. Бачиш, Ліска, не завсёди гроші що роблять. Зрозуміла? Зрозуміла, конечно, зрозуміла. Доброе серце людей дорожей за все. Вось, запомни, не той хороший, хто багатий і пригожий, а той хороший, хто на добрую справу гожий. Ходим у лесную больницу, а то хутко стемнее. Щасливої вам дороги! Бачите, поважані глядачі, слово здольне творить суд. Правду люди кажуть, шануй других, то і тебе пошанують. Сапраўды, калі робиш дрэннае для іншых, то робиш дрэннае і для сябе. Пойду я своей дорогой, а вы думайте, думайте и разважайте. Дай Бог вам розум иметь.